Добрый день, паважанае гаспадарства. Вітаю вас з свайго прыватнага падворку. Кругом мяне сапраўдная гісторыя. Я прашу вас звярнуць увагу над маім левым вухам, там, з тылу, брыль суседняга падворку. Ён прывезены з Вандрывонджы. Ну вось, прайшоўшы 5 кіламетраў ад сваёй хаты, я апынуўся у былой паляўнічай гаспадарцы падканцлера Вялікага княства Літоўскага пана Храптовіча. Гэты прыгожы будынак быў збудаваны каля 200 год таму назад. У часы Першай сусветнай вайны ён быў абраны немцамі як штаб. Немцы пакінулі надпіс на камені, дзе напісана назва того вайсковага фарміравання, якое тут стаяла. Вось, калі ласка. Самае цікавае, што ў гэтым будынку не было каміноў. Вось стаялі печкі, а вось дым ішоў па сценах. Ён грэў як знешнія сцены, так сама ён грэў і перагародкі. І гэтым самым абагравалася гэта памяшканне. Пасля Другой сусветнай вайны, за савецкім часам, гэта цудоўнае памяшканне аддалі пад піянерскі лагер. Ён меў назву «Піянерскі лагер Мінскага маторнага заводу». І сюды прывозілі дзетак. Кожны год ездзілі карусы, спераду міліцэйская «Волга». І тут было шмат збудавана розных пабудоў. Былі два вялікія карпусы збудаваны, у якіх жылі тыя дзеткі. Была капітальная сталовая, а тут, напэўна, была дырэкцыя, я не ведаю. Сегодня, видите, как это все развалилось, все это сгнило. А гэта адбылося таму, што ў 1986 годзе на Чарнобыльскай атамнай станцыі адбыўся выкід у атмасферу рознага бруду радыеактыўнага. І атамнае воблака прыйшло сюды і забрудзіла ўсе нашы вёскі. І сюды перасталі вазіць дзетак. І гэта ўсё было замарожана до 1993 года. А потым у адзін дзень прыехалі сюды з Мінску, усіх людзей зволілі, якія пілнавалі і рамантавалі. І гэта ўсё было раскрадзена. Вось тут была капітальная двухпавярховая сталовая. Бачыце, ўсё раскрадзена. Чого нема. Бачыце, вось кавалак сцяны. Гэта тое, што засталося ад аднаго з карпусоў санаторыя. Пасля таго, як укралі адсюль ваданапорную башню кранам і тралам, як паздымалі мураваныя пліты, паразбіралі сцены, усё пакралі каштоўнае, людзі перасталі баяцца і паехалі сюды людзі на конях, на дзяржаўнай тэхніцы, на трактарах. І ўсе з усей акругі тут кралі. Таксама і мае суседзі прыцягнулі сабе ганебрыль. Амаль у кожным двары у нейкага чалавека ёсць нешта адсюль. Вось так скончылася гісторыя гэтай паляўнічай сядзібы паноў Храптовіча. А тут, як кажуць навукоўцы, знаходзіцца больш 100 вельмі рэдкіх парод дрэваў. Вось ужо 26 год, як гэтая тэрыторыя нікім не ахоўваецца. Ну, на самай справе, сёння тут ужо і красці няма чаго і няма каму. У самым пачатку я сказаў, што гэта тэрыторыя мае назву Вандрывонж. Ну так, завуць старыя бабці ў вёсках. Ім, напэўна, лягчэй. А на самой справе яна мае назву Андрывонж.
Вялікі дзякуй, паважанае гаспадарства. Да пабачэння.